Я хотела убачыць анёла, што за спінай нячутна стаіць. Усміхнецца, калі мне вясёла, калі дрэнна, падкажа, як жыць. Я хотела крануцца нябёсаў, адшукаць між аблокаў той сад, дзе складаюць гісторыі лёсаў і выконваюць Бога загад. Я хотела знайсці все адказы на пытанні, што ў сэрцы жылі, зразумець, як пазбегнуць адразу крыўды, болю, што ёсць на зямлі. Я хотела сустрэць тыя вочы, што паклічуць ісці за сабой, асвятляючы шлях цемры ночы тым, што ў свеце завецца любоў. Я хотела, і тыя жаданні ажылі, быццам казкі вясны. Разумееш, што гэта спатканне? Я падумала, некі дзіўны. Дробны дожджык так сыпаў упарта, не жадаючы холад трываць. Ты з усмешкай, сур'ёзна ці жартам, мне дазволіў руку патрымаць. Вечар скончыўся, час развітацца. Немагчыма было адмаўляць, што адказы на безліч пытанняў позірк твой дапамог адшукаць.